Памаліцца на Ружанцы святым. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амен. З'яднаныя з усімі анёламі і святымі ў небе, запрашаем Цябе, Найсвяцейшая Панна Марыя, разважаць разам з намі над таямніцамі святога Ружанца. Рабіць гэта хочам на хвалу Бога, а таксама на збаўленне душаў і за ўсе тыя інтэнцыі, якія маем сёння асабіста. Сёння мы будзем разважаць над хвалебнымі таямніцамі святога Ружанца. Просім Духа Святога адкрыць нашыя сэрцы на Яго подых, каб мы пачулі ў Божым Слове тое, што Пан Бог хоча сёння нам сказаць. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхланні. На трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, а адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. У Духа Святога, Касцёл каталіцкі, еднасць святых, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер. Таямніца першая. Уваскрасенне Хрыста. На світанні першага дня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які зышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Няма яго тут, ён уваскрос, як сказаў». І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце!» Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Не баімся прызнацца сабе, што часам нам цяжка верыць. Нават апосталы засумняваліся ў Езусе, калі той вісеў на крыжы. У тую гадзіну толькі Марыя змагла цвёрда давяраць Богу. Пасля таго, як Езуса паклалі ў труну, Марыя сама засталася самым жывым факелам веры, які рыхтаваў яе на прыняцце радаснага і здзіўляючага паслання аб уваскрашэнні. У цемры, што агарнула зямлю, яна адзіная, Марыя, да канца верыць Богу. Будзем вучыцца ў яе, каб яна ахоплівала нас, каб не ахоплівала нас гэтая цемра. І гэта калі было б, трэба аддацца Богу без рэшты. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу, прабач нам грахі нашы. Таямніца другая унебаўшэсце Хрыста. Езус сказаў сваім вучням: «Так напісана, што Месія павінен цярпець і ўваскрэснуць на трэці дзень з мёртвых, і ў ягонае імя павінна абвяшчацца пакаянне дзеля адпушчэння грахоў усім народам, пачынаючы ад Ерузалема, а вы сведкі гэтага». Потым вывеў іх аж да Бытаніі і, падняўшы рукі свае, благаславіў іх. І калі благаслаўляў іх, развітаўся з імі і ўзнёсся на неба. І калі яны пільна ўзіраліся ў неба, як ён узыходзіў, вось два мужы сталі перад імі ў белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэта Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». Унебаўшэсце. Не было нам дадзена той асабістай ласкі, што была ўдзелам пакорнай Марыі, ласкі аглядаць Езуса тварам у твар. Мы пра ўсё даведваемся са Святога Пісання, з яго ведаем, што пасля заканчэння сваёй місіі на зямлі Хрыстос узышоў на неба. Чытаем, пасля свайго ўваскрашэння 40 дзён ён узмацняў веру апосталаў і вучыў іх праўдам Евангелія. Не было нас сярод іх. Потым ён у прысутнасці ўзносіўся да неба. Не было і нас там. Не было і не бачылі мы Езуса, але Езус быў там і бачыў нас. Кожны раз напрыканцы святой імшы мы атрымліваем Божае благаслаўленне, якое Езус дае нам, паслугоўваючыся святаром, тым, каго ён абраў дзеля таго, каб яго Евангелле распаўсюджвалася па свеце. Як мы выконваем наказ Хрыста, атрыманы праз гэтае благаслаўленне? А зрэшты, ці памятаем мы, выйшаўшы з касцёла, што нам сёння сказаў Езус у Евангеліі? Ці ўсур'ёз мы ўспрымаем нашае пасланніцтва несці ў гэты разварушаны, напоўнены нязгодаю свет Божы супакой і суладнасць? Ці прыносім мы гэты супакой, Божую любоў, надзею ў свае сем'і, усім, з кім сустрэнемся? Ці пазнаюць людзі па нашых паводзінах, па нашым жыцці, што мы належым да Хрыста? Ці не сканчваецца нашае хрысціянства пасля таго, як мы пераступаем парог касцёла пасля імшы і выходзім у наш звыклы свет з яго турботамі? Ойча наш, які ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага. Правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца трэцяя. Спасланне Духа Святога. А вы заставайцеся ў горадзе, пакуль не апранецеся ў моц з вышыні. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўнілася ўсё Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Апосталы разам з Марыяй трывалі на малітве. Яны шмат чаго не разумелі з таго, што адбылося з іхнім настаўнікам. Яны, якія 3 гады хадзілі разам з ім па роднай зямлі і яе ваколіцах, слухалі, вучыліся ў яго, цяпер, пасля таго, што адбылося на Галгофе, былі моцна напалоханыя і не разумелі, што адбываецца. Але ў супольнай малітве разам з вернай спадарожніцай іхняга настаўніка Марыяй яны трывалі на малітве, і ўсё, што здарылася, усё, што іх так напалохала, усё, чым іх пужала невядомая будучыня, даручалі нябеснаму Айцу. Яны спадзяваліся не на свае сілы, але ўскладалі надзею на таго, да каго маліліся, як навучыў іх Езус: «Ойча наш». Яны маліліся, спадзяваліся, чакалі і дачакаліся. Айцец Нябесны пачуў іхнія мольбы і спаслаў умацаванне. Ды ўсё ж вогненныя языкі, якія спачылі на кожным з іх, подых ветру, святло, усё гэта знешнія праявы. Нават тое, што яны загаварылі іншымі мовамі. Яно, безумоўна, сведчыла пра сілу, якую яны атрымалі звыш. Але найважней усё ж было тое, што яны атрымалі такую сілу і моц, з якой панеслі добрую вестку Хрыстова Евангелля на ўвесь свет. Дзякуючы сіле Святога Духа, яны больш ужо былі не спалоханымі да смерці людзьмі, а мужнымі вызнаўцамі Хрыста, да праліцця крыві, да ахвяры ўласнага жыцця, бо ведалі, за што церпяць голад і холад, нястачу і ўціск. Хрыстовая праўда вартая таго, каб ужо больш не баяцца, а несці святло Евангеля па ўсім свеце. Пане Езу, пасылай нам свайго Духа, няхай Ён умацоўвае нашу вернасць Табе і ўсім Божым справам. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. І на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца чацвёртая. Унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. І сказала Марыя: «Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу, маім Збаўцы. Бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівым сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных». Пан Бог адарыў Найсвяцейшую Панну Марыю вялікаю ласкаю, прыняў яе ў нябесныя свае шатры з целам і душою, у небаўзяцце, урачысты прыгожы чын, якім завяршылася жыццё Марыі. Ад таго было жыццё, напоўненае трывогамі, выпрабаваннямі, няпростымі і часта незразумелымі па чалавечых мерках падзеямі. Яна перажывала ўсё тое, што сустракала на жыццёвым шляху, з глыбокім унутраным спакоем, з даверам да Пана Бога, з вялікай пакорай. Пан Бог узнёс яе высока, на самую вышыню, бо ўбачыў яе служэнне, яе бескарыслівасць, яе любоў. Будзем жа вучыцца ўсяму гэтаму ў нашай маці, дзеля таго, каб не змарнаваць часу, адведзенага нам, а дзеля таго, каб добра яе наследаваць. Магчыма, варта нам пераглядзець яшчэ раз сваё жыццё, свае ўчынкі, адносіны з людзьмі, пакуль маем на гэта час. Ойча наш, які ёсць у небе, свяціся, Ойча наш, які ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёны, і благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёны, і благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой благаслаўлёны, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой благаслаўлёны, і благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой благаслаўлёны, і благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая Таямніца пятая. Укаранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі. І вялікі знак з'явіўся ў небе. Жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад ступнямі ног яе, і на галаве яе вянок з 12 зорак. І пачуў я голас моцны, які казаў у небе: Цяпер настала збаўленне, і сіла, і валадаранне Бога нашага, і ўлада Хрыста Ягонага, бо скінуты абвінаваўца братоў нашых, які дзень і ноч абвінавачваў іх перад Богам нашым. Мінаюць гады, стагоддзі, а людзі ўшаноўваюць нашу маці, апякунку, нашу каралеву, якую ганараваў нябеснай каронаю сам усемагутны Бог. Мы звяртаемся ў нашых малітвах так часта да Маці Божай, бо верым, што яна па-мацярынску разумее нас, а таму і падтрымае і асцеражэ ад непрадуманых крокаў. Бо яна ж маці, а маці ніколі не ўчыніць свайму дзіцяці крыўды. Маці нясе сваім дзецям толькі дабро. Дык не будзем жа стамляцца прыходзіць да яе з дзіцячым даверам, а таксама будзем пільнавацца, каб не пакрыўдзіць нашую маці сваёю няўвагаю, недаверам, павярхоўнымі словамі, якія не выцякаюць з сэрца. Перапросім цяпер нашую маці апякунку, нашую суцяшальніцу, ва ўсіх нягодах нашу каралеву за ўсе свае свядомыя і несвядомыя правіны перад ёй. Маці Божая і наша маці, каралева свету і каралева нашай айчыны, за ўсе павярхоўныя малітвы да цябе, якія не выцякалі з нашага сэрца, перапрашаем Цябе, Маці Божая. Перапрашаем Цябе, Маці Божая. За ўсе нашыя дрэнныя ўчынкі, грахі, за ўсе знявагі, учыненыя Твайму беззаганнаму сэрцу, перапрашаем Цябе, Маці Божая. Перапрашаем Цябе, Маці Божая. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая, О мой Езу, нас ад агню пякельных, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Памолімся яшчэ літанне да айца Фабіяна. Кіры элейсан. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа. Сыне Адкупіцель свету Божа. Духу Святы Божа. Святая Тройца, адзіны Божа. Святая Марыя. Святыя апосталы і евангелісты. Святыя мучанікі і мучаніцы. Святыя вызнаўцы і настаўнікі. Святыя законнікі і пустыннікі. Святыя святары і левіты. Слуга Божы Фабіяне. Прыхільнік хвалы Божай. Аздоба ордэна прапаведнікаў. Сыне святла. Люстра пакоры. Прыклад чыстасці. Велічны думкамі пра Бога. Апостал святой веры. Прыхільнік збаўлення людзей. Руплівы прапаведнік. Пабожны святар. Палаючы светач Божай любові. Славуты цудамі. Суцяшальнік засмучаных. Заступнік вандроўных. Выратавальнік няшчасных. Успамога сіротаў. Вызваленне прыгнечаных. Заступнік хворых. Абаронца ад нязгодаў. Надзейны праваднік. Утаймавальнік непрыяцеля. Анёле спакою. Надзея тых, хто ў роспачы. Найміласэрнейшы наш апякуне. Праз заслугі айца Фабіяна цябе просім, выслухай нас, Пане. Будзь да нас літасцівы. Ад усяго злога. Ад усялякага граху. Ад твайго гневу. Ад пажару, голаду, вайны і заразы. Ад маланкі і раптоўнай непагадзі. Ад раптоўнай смерці. Ад усялякіх злых прыгодаў. Слугу твайго Фабіяне да ліку благаслаўлёных далучыць май ласку, цябе просім, выслухай нас, Пане. Праз заступніцтва айца Фабіяна касцёл у нашай айчыне узмацніць май ласку. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Божа Ойча Усемагутны, Ты праз заслугі айца Фабіяна сваёй неспасцігальнаю моцаю ратуеш усіх, хто звяртаецца да Цябе. Ад усялякіх пакутаў просім Цябе, учыні, каб мы, нягодныя слугі Твае, былі вызваленыя ад грахоў, захаваныя ад няшчасцяў гэтага свету і подступаў сатаны, праз Хрыста, Пана нашага. Духа Святога. Амэн.